На тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Вітаю вас. Сёння 14 лютага. І гэтым разам мы запросім адмыслоўцаў на адкрыты форум эксперыментальных пластычных тэатраў «Пластформа». Праанансуем лепшыя праекты тэлеканала Беларусь-3, зазірнем у гардэроб чэшскіх манархаў. А напрыканцы ўсіх чакае сустрэча з куратарам праекта «Тэарэма кахання. Ружовыя фільтры» Александром Марченком. Гэта і многае іншае ўжо зараз у межах нашай праграмы. Заўтра буйны міжнародны форум Уладзімір Співакоў запрашае завершыцца грандыёзным прадстаўленнем. У вялікім тэатры Беларусі з праграмай «Корпс» выступіць нацыянальны балет «Марселя». Шоу «Целы балета Марселя» – гэта гісторыя кожнага танцоўшчыка, які працуе ў спектаклі. Харэограф-пастаноўшчык Эмі Агрэка дазволіў кожнаму удзельніку бунтаваць, ладзіць рэвалюцыю, руйнуючы калектыўны падмурак. А музычны дызайнер Пітер Схалтен прыдумаў мудрагелісты мікс з музыкі балета чайкоўскага «Шчаўкунок» і гаманкога вулічнага саунда, каб танцоўшчыкам было зручней узрываць класічны танец. Якія вартыя ўвагі падзеі адбываюцца ў культурнай прасторы, даведаемся з матэрыялаў нашых калег. До концерта 1,5 гадзіны. Музыканты настройваюць інструменты. Ля раяля 2 вакалісты. Маладыя людзі з США. Легенду 72-гадовага Роя Янга адразу не пазнаць. Выглядае напалову маладзей. Сакрэт джаз. За 55 гадоў кар'еры Рой Янг даў каля 10 000 канцэртаў. Ён выступаў на адной сцэне з такімі джазавымі зоркамі, як Рэй Чарльз, Джеймс Браун і Чак Беррі, Дайан Рыўс і American Big Band. Прымаў удзел у міжнародных джазавых і блюз-фестывалях на ўсіх кантынентах. Яго творчасць – нью-арлеанскі класічны джаз. Нью-арлеанскі джаз лепшы ў свеце, таму што з яго ўсё пачыналася. Менавіта ў Новым Арлеане ён зарадзіўся. Калі б вы там пабывалі, то зразумелі б, аб чым я гавару. Для мяне джаз – гэта маё жыццё, а яшчэ мае дзеці і ўнукі. Мне вельмі падабаецца мінская публіка, я тут у 4-й раз. А вось Шола Адзіза Фара ў Беларусі першы раз. І яе джаз зусім іншы. Крытыкі называюць яе узыходзячай зоркай каліфарнійскага джаза, які спалучае розныя сучасныя стылі, такія як свінг і афрабіт, фанк, R&B, соул і госпел. Мне ўсё тут падабаецца. У Мінск я прыехала ўпершыню, і мяне перапаўняюць эмоцыі ад сустрэчы з такімі цудоўнымі музыкантамі і, безумоўна, з Роем. Сучасны джаз для мяне – гэта спалучэнне розных стыляў, таму я магу перадаць праз музыку усе свае пачуцці і думкі. На беларускай сцэне адбылася прэм'ера дуэта Роя Янга і Шолы Адзізы Фара. Такіх розных у сваёй манеры выканання и одноликовых до своей верности джазу. Поклонники настоящей музыки не могут у себя в стране такие проекты услышать. Это создается специально для Минска. Поэтому мы гордимся тем, что Минск становится столицей мирового джаза. Джазовые зорки выступали у суправаджэнні солистов Санкт-Петербургской джазовой филармонии и российского саксофониста Дмитрия Попова. Джазовый сезон будет отбываться каждый месяц у Палацы профсоюза. Сёння ў Мінску распачынаецца чарговы адкрыты форум эксперыментальных пластычных тэатраў «Пластформа». Упершыню ён быў праведзены ў 2013 годзе, дзякуючы ініцыятыве арганізатараў Вячеслава Іназемцева, тэатр «Інжэст», Александра Цебянькова, танцтэатр «Галерэя» Інны Асламавай, гурт сучаснай харэаграфіі «Квадра». У межах першага фэсту адбыўся паказ работ 10 розных беларускіх калектываў. Сёлета гледачам будзе прадстаўлена шырокая панарама пластычнага эксперыменту ў нашай краіне і за мяжой. Сярод удзельнікаў калектывы з Польшчы, Украіны, Даніі. Гэты мастак заўжды імкнуўся зрабіць свае палотны кампазіцыйна дасканалымі, дасягнуць тонкай гармоніі колеру. Ён напаўняў іх уласнай фантазіяй, адчуваннем нерэальнага, унутраным філасофскім зместам. У выніку нараджаўся вобраз, ці то сон, ці то ява, а магчыма і то і іншае. Ён узнімаў у сваіх творах архаічныя пласты этнічнай культуры. Мастак Уладзімір Кожух, герой аўтарскага праекта Олега Лукашевіча і Александра Алексеева. Глядзіце сучаснае мастацтва Беларусі заўтра а палове на 8 вечара у эфіры тэлеканала Беларусь-3. Много разных
идеи, так сказать, и хочется их все высказать. И часто они остаются нереализованными там в таких маленьких эскизиках, в набросках. Иногда просто к ним возвращаешься, перелистываешь, и кажется, вот это, ну почему это раньше я об этом, вернее, не реализовал. У першыя выхадныя сакавіка ў Гродні збяруцца прадстаўнікі ілюзійнага жанру з розных краін. Міжнародны фестываль фокусаў Magic Show пройдзе ў 5-й раз і збярэ як навічкоў, так і прафесіяналаў магіі з Польшчы, Літвы, Расіі, Украіны і Беларусі. У першы дзень канкурсанты будуць змагацца за званне пераможцы ў некалькіх намінацыях. У другі дзень на вялікай сцэне абласнога драмтэатра пройдуць 2 гала-канцэрты лепшых фокуснікаў нашай краіны і замеж. У тым ліку удзельнікаў папулярных тэлепраектаў і міжнародных фестываляў. Вечар рамантычнай гісторый, тэарэма кахання, ружовыя фільтры ладзіць заўтра Цэнтр візуальных і выканаўчых мастацтваў. Вядучыя маладыя беларускія акцёры прачытаюць свае любімыя апавяданні і ўрыўкі з твораў пра каханне. Пра гэтае пачуццё можна гаварыць ці маўчаць, крычаць, шкадаваць, не спаць. У кожным ружовым фільтры адшукоўваюцца 1000 адценняў, што рассыпаюцца на мільёны спектраў і хваляў. Вы можете паслухаць «Вочы блакітнага сабакі» Маркіса ад Паўла Харланчука, «Чапаеў і пустата» Пелевіна ў выкананні Дмітрыя Давідовіча, «Белыя сланы» Хемінгуэя ў чытанні Ігора Шугалеева і іншыя творы. Пра яе ўсё жыццё хадзілі легенды. Яна ўвесь час аддавала рабоце, ад чаго пакутавала яе сям'я і заслужана лічылася іконай сваёй эпохі. Яна мусіла жыць па законах часу і краіны, у якой жыла. Народная артыстка СССР, лаўрэат сталінскай прэміі, кавалер 3 ордэнаў, Леніна і мноства іншых узнагарод. Заўтра дзень нараджэння опернай прымы Ларысы Пампеевны Александроўскай. Ёй і прысвечана праграма «Святло далёкай зоркі», якая выйдзе ў эфір у 23:35 на Беларусь-3. А ў тэатры беларускай драматургіі заўтра вечарам партрэт у пастаноўцы Александра Гарцуева. Вечны літаратурны сюжэт Фаўста, майстра і Маргарыты, пікавай дамы, партрэта. Містычная гратэскная гісторыя мастака, яго жыццёвага выбару. Прысвяціць жыццё служэнню высокаму альбо падацца спакусе багаці ўцех. Партрэт гэты і ёсць вобраз д'ябла-спакусніка. Чалавек дагэтуль сутыкаецца з падобнай дылемай і мусіць прыняць рашэнне. Зрабіце гэта разам з акцёрамі тэатра беларускай драматургіі на спектаклі паводле твора Гогаля заўтра ўвечары. А зараз прапаную пацікавіцца, якімі культурнымі падзеямі жыве гэтым часам замежжа. У Маскве праходзіць самая буйная за апошнія часы выстава пра Чэхію. Сярод экспанатаў сапраўдныя рэчы, што суправаджалі жыццё манархаў. Унікальная магчымасць ацаніць вартасці каралеўскага гардэробу ёсць зараз і ў вас. Скарбы крэпасці Пражскі град выстаўлены ў дзяржаўным музеі ў Маскве. Дзясяткі прадметаў, якія акружалі чэшскіх кіраўнікоў з 10 па 20 стагоддзі, знаёмяць масквічоў з палітычным, духоўным і бытавым жыццём монархаў. Она, понимаете, из самого сердца Чехии. Как Московский Кремль является центром Москвы и России, так и Пражский град является центром Праги и Чехии. Это тоже очень важно. У экспазіцыі шмат рэдкіх і цікавых экспанатаў. Скрыначка сярэдзіны 16 стагоддзя для каштоўнасцяў. Дарэчы, у Чэхіі ёсць радовішча гранатаў, сапфіраў і рубінаў. Таксама сярод экспанатаў партрэт імператрыцы Марыі Тэрэзіі з сям'ёй. Жартам яе называлі цешчай і свякроўю ўсёй Еўропы. У цэнтры карціны самая малодшая дачка, 17гадовая Марыя Антуанетта, будучая каралева Францыі. Ёсць у калекцыі карціны Айвазоўскага. Іх набыў першы прэзідэнт Чэхаславакіі Томаш Гарык Масарык у рускіх эмігрантаў. Гэта сведчыць аб узроўні разумення мастацкіх каштоўнасцяў уладальнікаў Пражскага граду. Другі міжнародны фестываль-конкурс дзіцяча-маладзёжнай творчасці асамблеі мастацтваў Кубак Беларусі па аматарскай творчасці распачынаецца сёння. Цягам тыдня шырокай грамадскасці будуць прадстаўлены работы юных талентаў ва ўзросце ад 4 да 18 гадоў.
Удзельнікі будуць змагацца ў 7 намінацыях, сярод якіх конкурсы жывапісу, графікі, скульптуры, лялькі і цацкі і іншыя. Цырымонія ўзнагароджання пераможцаў адбудзецца 21 лютага. Тэатр імя Якуба Коласа заўтрашнім вечарам прапануе схадзіць на сямейную драму «Апошняе» паводле твора Максіма Горкага у перакладзе Кузьмы Чорнага, прэм'ера якой адбылася ў лістападзе мінулага года. Напісаная на пачатку 20-го стагоддзя, гэта п'еса і зараз вядзе актуальную размову пра сям'ю. Ці ўсведамляюць бацькі, якую маральную спадчыну пакідаюць яны сваім нашчадкам? Прайсці шляхамі герояў, пакутаваць з імі і даведацца, ці здолеюць яны аб'яднацца пад адным дахам, вы зможаце ўжо заўтра ўвечары. У арт-гасцёўні «Высокае месца» раім наведаць выставу тэкстылю і строю гіперсувязі студэнтаў Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Экспазіцыя адлюстроўвае працэсы пераемнасці і трансфармацыі ў сучасным мастацтве. Гэта сувязь класікі і сучаснасці, народнай культуры і эксперыментальных падыходаў. На выставе прадстаўлены курсавыя і дыпломныя праекты, у якіх студэнты не толькі распрацоўваюць калекцыі прэт-а-партэ, але і надаюць увагу тэатральнаму касцюму, вывучаючы розныя тэхнікі дэкарыравання і трансфармацыі тканіны. Пацікавіцца гіперсувязямі можна да 25 лютага. Як мы ўжо ўзгадвалі раней, заўтра адмысловыя вечарыны ўладзіць Цэнтр візуальных і выканаўчых мастацтваў. Мы пагаварылі з куратарам праекта «Тэарэма кахання. Ружовыя фільтры» Александром Марченком пра канцэпцыю, мэты і мары. Здравствуйте, Александр. Проект «Теорема любви. Розовые фильтры» под вашим кураторством будет представлен в честь Дня всех влюбленных. Мне кажется, слова «розовые фильтры» ставят под сомнение понятие «любовь». Мне кажется, что истинная задача любого творчества – это вопросы задавать. Поэтому наша встреча «Теорема любви. Розовые фильтры», она тоже посвящена тому, чтобы озадачить себя и зрителя вопросами вокруг вот этого явление, любовь. Поэтому, конечно же, мы и предложили изначально такую конфликтную позицию, как розовые фильтры, которые, конечно же, рифмуются с розовыми очками. Для многих розовые очки имеют позитивную коннотацию, а для многих негативную. И прихожу к выводу, что нам, людям, свойственно, в зависимости от собственного опыта, понимать это по-своему. Поэтому мы задаем эти вопросы. Не только аудитории зрительской, не только актерам, которые будут читать те тексты о любви, которые они считают важными для себя. Также мы обратились с интервью к просто вот прохожим на улицах. Тоже такое любовь. Существует ли теорема любви или формула? Что такое розовые очки? Как часто они ими пользовались в жизни? И эти интервью тоже будут частью этого вечера. Среди огромного множества произведений о любви, почему остановились на тех, которые вошли в проект? Это выбор наших актеров. Одной из задач, которую мы перед собой ставим, знакомить зрителя с актерами из разных театров. Может быть, даже не театров, а пространств. Нам очень интересна личность артиста. Именно поэтому наш призыв был выбрать тот текст, который с их точки зрения любви с ними соотносится. Почему выбор таков? Это как раз тоже одно из составляющих этого вечера. Маркес, Хемингуэй, О. Генри. Похоже, проект рассчитан не столько на влюбленных, сколько на интеллектуалов. Вопрос-то непростой. Вот у вас есть ответ на вопрос, что такое любовь? Конечно. Да. Однозначный. А у вас нет? Ну, мне кажется, что он очень неоднозначен. То есть всегда люди, когда пытаются найти ответ на этот вопрос, они начинают задумываться. И в описаниях того, что такое любовь, возникает очень много каких-то самоценных понятий, которые могут конкурировать с этим понятием. А само понятие любви как таковое, оно ведь недоступно. Овеянное мифами, легендами, догадками, химическими формулами. Поэтому нам необходим интеллект для того, чтобы свои эмоции расшифровывать. Александр, вряд ли вы взялись бы за проект, в котором кто-то просто читает романтические истории? Нет, происходить это будет следующим образом. Две части в этом вечере чтения этих текстов с использованием перебивок, которые мы делаем из интервью на улице на эту тему, и потом обсуждение с аудиторией увиденного, услышанного и прочитанного. Поговорили о любви, а будет ли продолжение разговора? Это может оказаться интересным, и мы хотим делать подобного рода проекты, привязываясь к различным событиям. Не только разговаривать о любви, например, на 1 апреля собрать самых смешных актеров Минска. Нам бы хотелось сделать такой цикл встреч с актерами, которые читают произведения по поводу. Спасибо, Александр, и с Днем всех влюбленных. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!